А што гэта? У цябе ўжо сівыя пайшлі? Ты фарбавацца будзеш? Не ведаю яшчэ. Ну ты ж жанчына. А што, сівыя валасы адмяняюць жанчыну? Ой, не пачынай, разумееш усё. Не, я сур'ёзна. Для мужчын сівіна гэта харызма, а для жанчын трэба адразу нешта зрабіць з сабой? Ну так было заўсёды. І вы ўвесь час фарбаваліся? Кожныя 3 тыдні. А самой хацелася? Не. Проста было вельмі страшна выглядаць старой. Вось гэта самае дзіўнае. Мне здаецца, не так важна, ёсць у мяне сівыя валасы ці няма. Проста ўсё жыццё транслявалі, што жанчыны павінны іх хаваць. Колькі часу мы патрацілі, каб рабіць выгляд, што мы не старэем. І як цяжка ўвесь час хавацца.